Вы, можа, ніколі не чулі, што такое фудшэрінг і наколькі папулярным ён становіцца ў Беларусі. Людзі проста публікуюць у кантакце ежу, якую яны хочуць аддаць, а ўжо праз некалькі хвілін яе абяцаюць забраць. У Беларусі фудшэрінг квітнее не таму, што людзі сталі экалагічнымі ці па-заходняму эканомнымі. Фудшэрінг – гэта доказ страшнай беларускай беднасці. Часам, каб павялічыць свае шансы атрымаць ежу, людзі нават пішуць, чаму ежа павінна трапіць менавіта ім. У прынцыпе, усе ў Беларусі ведаюць, што ў людзей нізкія заробкі і што мала працоўных месцаў. Але немагчыма даведацца, колькі насамрэч вакол бедных людзей, тых, каму сапраўды няма на што жыць. Калі паглядзець на звесткі, якія падае беларускі статыстычны камітэт, то ў Беларусі не так шмат людзей, якія знаходзяцца за рысай беднасці. Болей за тое, у часе эканамічнага крызісу іх колькасць нават асабліва не расце. Але праўда ў тым, што гэтыя афіцыйныя лічбы не да канца адэкватныя. Вось як працуе беларуская метадалогія падліку. Улады беруць мінімальны кошык прадуктаў і тупа памнажаюць яго на 1,77. Гэты каэфіцыент 1,77 – гэта нейкі мінімальны набор нехарчовых прадуктаў і паслугаў. Але гэта метадалогія, напрыклад, не ўлічвае, што за апошнія гады моцна вырасла аплата за камуналку, то бок людзям патрэбна яшчэ больш грашэй. А такія афіцыйныя падлікі яшчэ і апускаюць планку беднасці. Напрыклад, 3 гады таму сярэдні ўзровень рысы беднасці складаў каля $130. Цяпер ён складае каля 90. Улады проста не хочуць ведаць, колькі насамрэч у Беларусі бедных людзей і колькі ім патрэбна грашэй. І тут ёсць адно простае, але брутальнае тлумачэнне. Проста не хочуць дапамагаць бедным. Большая частка дзеянняў уладаў – гэта проста перакладванне цяжару на людзей. Павысіць камунальныя аплаты, павысіць падаткі, павысіць пенсійны ўзрост і пры гэтым нічога не рабіць, каб дапамагчы бедным людзям, якія найбольш пацярпелі ад крызісу. Менавіта таму і квітнее беларускі фудшэрінг.